Сябры, вітаю вас са стадыёна Арцабстайкі. Матч 32-го тура Макслайн. Магіліўчанкі вядуць барацьбу за бронзавыя ўзнагароды. У гэтыя хвіліны распачынаюць сваю гульню хатнюю. Нумар 1. Палевыя гульцы Ганна Кашынская нумар 2, Тацяна Шэрышавец 5, Анастасія Папова 9, Аліна Шэрбас гуляе пад нумарам 10, Кацярына Фралова 13, Вікторыя Герус 14, Юлія Ігнаціва нумар БДУ, Тацяна Чыстік. Днепр-Магілёў у наступным складзе выйшаў на поле. Галкіпер Ангеліна Галенда, нумар 1. Вікторыя Барлюгова 7, Валерыя Барбаренко нумар 9, Марына Пушкар. Сёння матча Дмітрый Ясінскі, Михаіла Соболева. Падача ідзе ў штрафную пляцоўку, ці будзе удар па варотах, Несцюковіч яго наносіць. Усё ж такі, але тут можа быць штосьці цікавае. Трэба было прабіць у Ляне Узун, но там умяшалася ў барацьбу Юлія Ігнаціва. Перадача на далёкую штангу, прабіць Марыне Пушкар, трэба, б'е на паваротах, і не ўсё. Далёка не ўсё атрымалася. Вось такая дыяганаль, наш Шэрышавец. Яна можа збегчы, прастрэл зараз Тацяна робіць. Прастрэл. Вызначыліся галамі ў складзе Зоркі БДУ. Ну і, дарэчы, Зорка вела з лікам 2-0, а пасля гэтага прапусціла 4 мячы запар. Вось у тым матчы, які ў Магілёве адбыўся ў футбольным манежы. Ну а потым каманды ўжо разышліся мірам 1-1. Атака Зоркі БДУ, удар па варотах, і мяч улятае ў далёкі вугал. Вось гэта да, сябры. Да, атрымаўся, канешне, шыкоўны проста стрэл. Ну і хто ж яго нанёс? Хто ж на яго адважыўся? Ну як там магілёўчанкі не паспелі яго заблокаваць. Вельмі усцешаны. А цяпер магілёўчанкам трэба забіваць становішча па-за гульнёй. Уляна Узуну яго трапіла. Ну да, абавязкова распавяду. Атака Зоркі, тут уважліва гуляе Бенкевіч, аднак перадача недакладная, роўна ў ногі Герус, тая гуляе направа, у штрафной ужо Шэрышавец б'е, і мяч павінна забіраць Галенда. Бенкевіч на Барлюгову, ну і тая зноў фланг, там яна ведае, што ёсць Аліна Скідан, і нясецца наперад украінка, трэба пуляць у штрафную, і яна гэта робіць, удар па варотах, Узун роўна па пазіцыі, не захоўваць для сваёй каманды, а паспяшалася яго вынесці, і прытым недакладна. Ну і тут што? Пушкар з мячом. Пушкар уваходзіць у штрафную пляцоўку, б'е па варотах у бліжні вугол. Зручна падаваць, і яна гэта робіць. Удар па варотах, мяч у сетцы, вуглавы ўсё ж такі прыносіць галявы поспех. Апошні вуглавы ў першым тайме 1-1. У нас лік становіцца, ну магу я памыляцца, канешне. Вынік нам прынесла першая палова у самым яе канных навук. Ну, як казалі раней, давайте да гэтай атакі звернемся. Ось такі прастрэл. Шэрышавец з мячом у штрафной, і гэта удар у бліжні вугал Тацяны. І Барбаренко падачу робіць на бліжнюю стойку. Ну і там, канешне, павінна была згуляць галавой Макейчык. Ну і вось упершыню можа яе прывесці да бронзы. Падача. Ну і трэба дабаўляць, не атрымліваецца. Удар па варотах Барбаренко, яшчэ адзін вуглавы будзе. Бяспечна, там з мячом сустракалася галавой Барлюгова, яшчэ адна падача, а цяпер ужо з ім сустрэлася. Такой адлегласці біць яна, канешне, не будзе. Гэта падача, і гэта размінка для Чыстік. Няўдала скарысталася надзейнічаць направа на Барбаренку. Пінчук уваходзіць у штрафную пляцоўку. Гэта пенальці, Итак, разбег, удар по воротах, и Днепр выходит наперед на 69-й хвилине. Лизавета Пінчук робить лік 1-2 с пенальти. Ну, тут спрачаецца з рэферы, з Валентинай Сакалович Сергей Русецкі, за што атрымлівае папярэджанне. Ну, зноў-такі нічога дзіўнага ў гэтым. Галенда, памылка, Шэрышавец у штрафной. Удар, Галенда, і мяч літаральна не ўваходзіць у вароты, выбівае. Не скажу. Не магу тут зараз хуценька гэту інфармацыю здабыць, але БДУ, гэтая каманда стане 6-й.
уже ні пры якіх раскладах не ўзнімецца вышэй, а Дняпру трэба толькі перамога. Поспех. Андрэй Ільеня быў каля мікрафона. Сябры, дзякуй усім за ўвагу, да пабачэння. Ну а Днепр з бронзай.